Прывітанне! Рады бачыць цябе ў модулі 2 нашага курса. Першым мы пачнём, у меня ёсць одно пытанне. Колькі гадзін на тыдзень вы або ваша каманда траціць на тое, каб проста знайсці патрэбную інфармацыю? Не прааналізаваць, не выкарыстаць, а проста знайсці. У большасці арганізацый гэта большая частка рабочага часу. Сёння мы пачнём гэта мяняць. У гэтым модулі мы разберём поўны практычны цыкл працы з інфармацыяй. Як збіраць, апрацоўваць і аналізаваць дадзеныя з адкрытых крыніц з дапамогай штучнага інтэлекту. Па выніках модуля ты зможаш самастойна выбудаваць гэты цыкл для сваёй арганізацыі. Перш чым гаварыць пра інструменты, важная рэч. Сёння можна рэалізаваць практычна любую задачу па зборы інфармацыі. Інструменты ўжо ёсць, многія бясплатныя, але бар'ер не тэхнічны. Бар'ер у тым, што арганізацыя да канца не разумее сваіх патрэбаў. Хто дакладна апісаў задачы на паперы, той уже на 80% гатовы да працы з ШАІ. Таму мы пачнём не з інструментаў, а з задачы. Па выніках гэтага урока ты зможаш сфармуляваць задачы, арыентавацца ў 4 тыпах крыніц, налажваць збор здадзеных з YouTube, выбіраць інструмент па задачу, не пераплачваючы. Перш чым уключаць які-небудзь інструмент, адкрываем дакумент. Гэта не проста файл, гэта карта, якая паказвае, адкуль нам патрэбная інфармацыя і навошта. Вось, вы бачыце, я беру гатовы промпт, падрабязнае апісанне таго, якім павінен быць дакумент, і устаўляю яго ў клод. Далей ідзе генерацыя. Клод апрацоўвае промпт і стварае гатовы файл у фармаце Word з усімі раздзеламі, табліцамі, блокамі промптаў і чек-лістам. Вядома, пасля гэтага трэба вычытаць і ўнесці праўкі пад канкрэтную рэдакцыю. Але аснова ўжо ёсць. І гэта эканоміць некалькі гадзін працы. Вось сам дакумент, 10 раздзелаў. Крыніцы па кожнаму накірунку, інструменты, гатовыя промпты для аналізу, штодзённы чек-ліст. І самае галоўнае, гэты дакумент мы будзем выкарыстоўваць на ўсіх этапах працы. Ад ранішняга маніторынгу да штотыднёвай справаздачы. Мы загадзя папрацавалі і склалі такі дакумент для прыклада. Паглядзім на яго структуру. Апісанне праекта, хто мы, для каго працуем, які кантэнт вырабляем. Мэтавая аўдыторыя, хто нас чытаць, што яго цікавіць. Тэматычныя прыярытэты, якія тэмы нам важна маніторыць. Крыніцы па каналах. Іх зараз разбяром падрабязна. Гэты дакумент стане дасяжны табе пасля праходжання ўсяго модуля. Інфармацыю мы збіраем з 4 каналаў. Першы – сайты. Дзяржаўныя парталы, дзяржмедыя, выдаленыя незалежныя выданні. Прынцып просты. Капіруеш патрэбныя тэксты, загружаеш у ШАІ, атрымліваеш вытрымку. Без аўтаматызацыі гэта плюс-мінус 10-15 хвілін. Але ўсё роўна ў разы хутчэй ручнога чытання. Другі – гэта сацыяльныя сеткі. Падзяляем тыпы аккаунтаў. Афіцыйны, дэпутаты, чыноўнікі, прэс-службы. Першасная інфармацыя часта да з'яўлення ў медыа. Навінавыя паблікі, агрэгацыя і мясцовы парадак дня. Відавочцы і блогеры. Сігналы аб падзеях, рэакцыі, меркаванні. Працуем толькі з публічнымі аккаунтамі. Трэці – Deep Research. Інструменты тыпу Perplexity, Gemini або Cloud з веб-дасягам. Задаеш складанае пытанне, а інструмент сам шукае, агрэгуе і сінтэзуе інфармацыю з дзясяткаў крыніц. Ідэальна для кантэксту па тэме альбо маніторынгу міжнароднага вопыту. Чацвёры – YouTube. Ён стаіць асобна. Тут контент іншы. Доўгія відэа, насычаныя каментары, транскрыпты. Ну, што, паехалі. Сёння пішам скрыпт для захавання аўдыё з YouTube, ну і далейшай транскрыбацыі. Будзем рабіць усё на хаду, памыляцца, выпраўляць, рухацца далей. Нічога страшнага ў гэтым няма. Прыкладна за 20 хвілін у нас будуць гатовыя скрыпты. Промпт мы ўжо ўвялі. Ён, калі што, дасяжны ў прымацаваных файлах. Але не імкніцеся капіраваць яго слова ў слова. Гэта проста прыклад. Пішыце сваімі словамі, фантазуйце. Нічога звышунікальнага ў гэтых промптах няма. Яны робяцца за 2-3 ітэрацыі. Напісалі сваімі словамі, нейронка падправіла, напісалі яшчэ раз
і на третью-чацвёрую ітэрацыю атрымліваецца нармальны промпт. Калі задача складаная, нейронцы можа спатрэбіцца 2-3 хвіліны на разважанне. Ну, што ж, давайце тады пачакаем. Нейронка даволі такі хутка справілася і адразу выдала падрабязную інструкцыю з паслядоўнасцю дзеянняў. Клод прапануе стварыць папку на дыску C. Робім прямо ў карані дыска. Папка YT Downloader. Далей правяраем, ці ўсталяваны Python. Калі вы не ведаеце, як зрабіць той ці іншы крок, попросту запытайся у самого Клод. Што ж, інструкцыю мы атрымалі. Давайте пройдемся по ёй. Открываем командный радок, гэта Windows R, і уводзім команд. Ціснем Enter. Уводзім Python version. У меня усталявана версія 3.12.10. Гэтага дастаткова. Калі Python не усталяваны, не страшна. Заходзім на python.org, спамповуем, усталёўваем. Галоўна паставіць галочку Add Python to Pass, інакш нічога працаваць не будзе. Калі нешта не атрымліваецца, робім скриншот, адпраўляем Клод, спрабуем. Менавіта так і трэба працаваць. Клод напісаў, што для захавання MP3 патрэбна спецыяльная утыліта FFmpeg. Не трэба разбірацца, што гэта такое. Напісана зрабіць, бярэм і робім. Калі вельмі хочацца зразумець, пытаемся ў Клод па руху справы. Заходзім на сайт, спамповуем архіў, распаковуем у тэчку. Далей трэба дадаць шлях да гэтай тэчкі ў сістэмную зменную пас. Гэта зручней рабіць праз каманды. Скапіравалі каманду з Клод, уставілі ў камандны радок, выканалі. Не трэба лезці ў настройкі сістэмы ручкамі. Перезапускаем камандны радок і правяраем. FFmpeg version. Усё, працуе. Усталёўваем патрэбныя бібліятэкі адной камандай. pip install YT DLP OpenAI. Скапировали, усталявалі, выканалі. У мяне YT DLP усталяваўся, але не дадаўся ў пас. Частая праблема на Windows. Нічога страшнага. Клод адразу прапаноўвае рашэнне. Выклікаць праз Python MYT DLP. Зрабілі скриншот, паказалі вынік, атрымалі пацверджанне, што ўсё ў парадку. Папярэджанне не крытычнае, ігнаруем. Згодна з інструкцыямі папраўляем наш скрипт. Переходим до спамповки аудио с канала. Переходим у нашу тэчку. Запускаем першы скрипт. Хочам спампаваць апошнія 10 відэа з канала Віцебскай тэлерадыёкампаніі. Просто кажам Клод. Хочу спампаваць апошнія 10 аудыо з канала такога-то. І ён адразу дае гатовую каманду. Скапіравалі, усталявалі, запусцілі. Пайшло спампованне. Файлы захоўваюцца ў тэчку Downloads з датай і назвай у імені.
Вельмі зручна для сартавання. З 10 відэа спампавалася 9. Одно оказалось недосяжным на канале. Гэта нармальна, скрипт такія памылкі прапускае аўтаматычна. Запускаем другі скрипт. Ён бярэ ўсе MP3 з папкі Downloads і адпраўляе іх у OpenAI в Whisper. Гэта адзінае, за што трэба плаціць. Але там зусім невялікія сумы. Пару центаў за відэа. API-ключ передаем прямо в команде. Скрипт апрацоўвае файлы па адным, паказвае памер, працягласць, колькасць сегментаў і пачатак тэксту прямо ў кансолі. Whisper добра транскрыбуе і беларускую, і рускую мову. Калі гэта інтэрв'ю, разбівае на таго, хто задае пытанне, і таго, хто адказвае. І адразу захоўвае ў фармаце зручным для далейшага аналізу нейронкай. Гэта было пазначана ў нашым промпце яшчэ ў пачатку. Транскрыбавана 5 файлаў, прапушчана 3. Чаму? Whisper API прымае файл не больш за 25 мегабайт. Гэта прыкладна 17-18 хвілін аўдыа. 3 файла аказаліся даўжэй. Адзін з іх 55 хвілінны выпуск навін. Каля 77 мегабайт. Просім Клод выправіць скрипт. Ён дадае аўтаматычную нарэзку праз бібліятэку PyDub. Вялікі файл нарэзаецца на кавалкі па 15 хвілін. Кожны кавалак транскрыбуецца асобна. Вынікі склеиваюцца ў адзін тэкст з правільнымі тайм-кодамі. Усталёўваем PyDub, замяняем скрипт, запускаем. Ужо транскрыбаваныя файлы прапускаюцца аўтаматычна. У Text Transcripts з'явіліся JSON файлы, асобны для кожнага віда і агульны All Transcripts JSON. У кожным файле назва, мова, працягласць, поўны тэкст і сегменты з тайм-кодамі. Кожная фраза прывязана да канкрэтнай секунды. Зручна для пошуку, аналізу альбо субтытраў. Вось і ўсё. 2 скрипты, 20 хвілін і ў нас гатовае вырашэнне. Але галоўна сёння не скрипты, а падыход. Любая задача вырашаецца праз дыялог з нейронкай. Чётка фармулюйце задачу, пагаджайце кожны этап, рабіце скріншоты, не бойцеся памылак. Яны будуць заўсёды. Не імкніцеся паўтараць гэтае відэа крок у крок. У вас усё роўна будзе інакш. Навучыцеся самастойна размаўляць з нейронкай. Гэта і ёсць галоўны навык. Паказваю поўны цыкл за 5 хвілін. Крок першы. Пошук патрэбных каналаў. Выкарыстоўваем пошукавыя запыты і фільтры YouTube па тэме і рэгіёне. Крок другі. Транскрыбацыя відэа з YouTube. Крок трэці. Аналіз праз шаі. Копируем транскрипт, закрыжаем Cloud альбо ChatGPT з промптом. Вынік за 3-4 хвіліны гатовы канспект відэа, якое ідзе гадзіну. Падумай, ці ёсць YouTube каналы, які ты зараз мануальна маніторыш. Запомні адзін з іх. Ён уводзі ў дамашняе заданне. Пра бяспеку.
Працуем толькі з адкрытымі дадзенымі: публічныя паведамленні, адкрытыя каментары, афіцыйныя дакументы, закрытыя групы і асабістая перапіска па-за зонай працы. Для працы з унутранымі дадзенымі арганізацыі толькі лакальныя рашэнні. Дык што ў нас ёсць у выніку? Мы сабралі каментары за дзень з TikTok, атрымалі вытрымку з навін з цікавых нам сайтаў, транскрыбавалі YouTube. Што рабіць далей з гэтым масівам інфармацыі, сабраным за адзін дзень? Добрае пытанне, давай разбярэмся. Нам трэба кожны канал перапрацаваць у адзіны фармат. Пазней мы аўтаматызуем гэты працэс, але пакуль трэба зразумець логіку і прайсці гэты этапы па кроках разам. Раю выкарыстоўваць Cloud. Сёння ён максімальна якасна апрацоўвае тэкст. У мінулым модулі мы гаварылі, як атрымаць дасяг да інструментаў з Беларусі. Уяві, ты сабраў 1000 каментароў да артыкула аб гарадской праблеме. Што там унутры? Канструктыўнае меркаванне, эмацыйныя рэакцыі, спам, абразы, дублікаты. Чытаць усё ўручную – стомная задача. ШАІ справіцца за хвіліны. Вынік з 1000 каментароў ты імгненна бачыш 45 канкрэтных праблем, 30 пазітыўных водгукаў і 25 пытанняў. Астатняе адкладаем. Цяпер здабыванне ключавой інфармацыі з транскрыпцыі YouTube. Трэба падрабязна пісаць, якія тэмы цябе цікавіць і на якія звяртаць увагу. Па сайтах аналізуем новыя дакументы і тэксты старонак. Выйшаў даклад на 80 старонак, не счытаю ўсё запар. Промпт для аналізу дакумента за кадрам. Важна, калі працоўваеш дадзены са згадкай рэальных людзей, зняасобі іх перезагрузкай. Замяні імёны на заяўнік 1 і заяўнік 2. Выдалі адрасы і кантакты. ШАІ патрэбны заканамернасці, а не асабістыя дадзеныя. Цяпер самы час узяць усю сабраную інфармацыю, аб'яднаць у адзін дакумент і перадаць яго ШАІ для аналізу. Давай разбярем, як менавіта гэта рабіць. Ёсць добры практычны кейс для дэманстрацыі. Збяры усе абяцанні чыноўнікаў аб тым, хто і колькі разоў абяцаў адрамантаваць дарогу. На выхадзе мы атрымліваем не толькі інфармацыю, але і эмоцыі людзей з каментароў. Падрабязней пра гэта пагаворым у наступным уроку. Калі збіраеш дадзены рэгулярна, раз у месяц загружай папярэднія вытрымкі і пытайся, што змянілася, якія тэмы з'явіліся, мяняецца ці танальнасць. Збіраеш інфармацыю рэгулярна і структуруеш яе такім чынам, ты лёгка зможаш сабраць аналітыку за тыдзень, месяц, год. Лічбы – гэта людзі. 65% негатыўных каментароў – гэта рэальныя людзі з рэальнымі праблемамі. Выкарыстоўвай аналіз, каб павышаць эфектыўнасць працы, а не проста для статыстыцы ў справаздачах. І заўсёды правярай высновы ШАІ. Канчатковае меркаванне за табой. Галоўнае, што важна вынесці з гэтага занятка, любую задачу па зборы інфармацыі можна рэалізаваць ужо сёння. Інструменты ёсць. Адзінае, што трэба зрабіць спачатку – апісаць задачы на паперы. Дакумент апісання праекта – гэта не бюракратыя. Гэта кропка ўваходу, без якой ШАІ не ведае, што шукаць і навошта.